У Беларусі зацверджаны новы бюджэт пражытачнага мінімуму. З 1 лютага ён будзе складаць 706 880 рублёў, што на 23% вышэй за нарматыў, які дзейнічаў з 1 лістапада 2011 года па сённяшні дзень. Адпаведна, з гэтым на 23% ўзрастаюць і памеры дзяржаўных дапамог сем'ям, якія выхоўваюць маленькіх дзяцей. У лютым-красавіку штомесячная дапамога па доглядзе за дзецьмі да 3 гадоў складзе 706 880 беларускіх рублёў, старэйшым за 3 гады напалову менш. Адначасовая дапамога ў сувязі з нараджэннем першага дзіцяці з лютага дасягне 7 мільёнаў. Пры нараджэнні другога і наступных дзяцей беларускія сем'і будуць атрымліваць каля 10 мільёнаў беларускіх рублёў. Гомельскі аблвыканкам пачаў рэгістрацыю электронных зваротаў грамадзян. Першы інтэрнэт-ліст паступіў 22 студзеня, якраз у дзень уступлення ў сілу новага закона аб зваротах грамадзян і юрыдычных асоб. Зараз такіх зваротаў у аблвыканкаме ўжо каля 20. Больш падрабязна аб дзеянні закону паведаміў госць сённяшняга выпуску радыёпраграмы «Гарачая лінія», начальнік аддзела па рабоце са зваротамі грамадзян і юрыдычных асоб Гомельскага аблвыканкама Александр Логвин. Усе электронныя лісты рэгіструюцца ў дзень паступлення. Далей з імі вядзецца работа ў адпаведнасці з дзеючым заканадаўствам. Адказ на сваё пытанне грамадзянін атрымлівае ў 15-дзённы тэрмін у выглядзе звычайнага ліста альбо электроннага паведамлення. Я еще таким не пользовался, не приходилось. Но вообще, конечно, удобно, можно всегда задать вопрос власти. Все пользуются интернетом, можно никуда не ходить, а обращаться просто по интернету, по компьютеру. Праграма, якая рэгіструе заявы, абавязвае грамадзян указваць свой зваротны электронны адрас. З аднаго боку заявнік пакідае неабходную інфармацыю для адказу, а з іншага такім чынам адсякаюцца ананімныя звароты. Прымаюцца інтэрнэт-лісты толькі на рускай альбо беларускай мовах. Калі іх форма не адпавядае неабходнаму стандарту, аб гэтым заявніку паведамляюць у 5-дзённы тэрмін. Если обращение, носит какой-то угрожающий характер, имеет какие-то оскорбления, нецензурные высказывания, такое обращение не подлежит рассмотрению, и также в 5-дневный срок, об этом уведомляется гражданин, что его обращение не будет рассмотрено по существу. Миколай Кальсин, Сергей Нигеревич, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».